Жыта ядронае, жыта залатое, мы к табе прыйшлі, хлеб, соль прынеслі. Пора нам, жанчынкі, жыта зажынаць. Пора. Зажынкі для аграрыяў — свята, якое натхняе і зараджае пазітывам на ўвесь час жніва. Па народнай традыцыі першы сноп штогод зажынае з абрадавымі песнямі самая вопытная ў вёсцы жняя. А духмяны каравай — сімвал добрага будучага ўраджаю, як і традыцыйнае благаславенне на жніво. Усяго сёлета аграрыям Баранавіцкага раёна патрэбна ўбраць 36,5 тысяч гектараў зерневых і зернебабовых, а таксама больш за 6 тысяч гектараў азімага рапса. Тэхніка, а гэта больш за 120 камбайнаў, у поўнай гатоўнасці. Надвор'е таксама спрыяе, таму аграрыі разлічваюць на сапраўды багаты ўраджай. Я уверен, что труженики Барановичского района справятся с этими задачами, потому что уже система работы Барановичского района показывает на протяжении последних лет, что с этой работой мы справляемся. Для нас был образец или показатель 2015 год, где мы намолотили более 200 тысяч тонн зерна. В прошлом году было 152 с урожайностью 41. И вот первые гектары убраны на Перховической земле Барановичского комбината хлебопродуктов, а озимый ячмень показывает более 60 центнеров с гектара. Але лёгкага хлеба не бывае. За вялікімі намалотамі штодзённая напружаная праца вялікай колькасці людзей. Толькі ў Баранавіцкім раёне на жніве задзейнічана больш за 600 чалавек. Сярод іх і вопытныя камбайнеры, і тыя, хто толькі пачынае. Это моя 27-я уборка. Первый год я работал в 90-м году. Ну, работаем, добиваемся результатов. Самое большее нажинал 1800. Будем стараться, настроение хорошее, урожай, я думаю, не подведет. Моя это первая уборка. Решил пойти по стопам отца, зная, что будет сложно, но мы справимся. На палях адкрытага акцыянернага таварыства «Баранавічы хлебапрадукт», дзе праводзяцца зажынкі, сёлета зерневымі занята 1750 гектараў. Таксама больш, чым на 700 гектарах пасеяны азімы рапс. На жніве тут будзе задзейнічана 6 экіпажаў камбайнаў. Виды на урожай, конечно, на три порядка лучше, чем в прошлом году. Вот. Отрадно, что именно в этом году, в юбилейном нашем году 75-летия предприятия, мы очень радостно и на позитиве встречаем заготовку и уверен, что ее проведем. Усяго сёлета на Брэшчыне патрэбна ўбраць каля 350 тысяч гектараў пасяўной плошчы зерневых і зернебабовых. Пры гэтым аграрыі разлічваюць на тое, што вага агульнаабласнога каравая будзе значна вышэйшай за леташнюю. Алёна Ракуць, Юрый Печур, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».